Галалёдзіца, туман, дождж і мокры снег. Такім будзе надвор'е на гэтым тыдні. Заўтра ападкаў не прагназуецца. На працягу сутак будзе ад 1 градуса да 3 з мінусам. У сераду ў дзень каля нуля і мокры, моцны снег. У другой палове тыдня крыху падмарозіць. Вадзіцелям і пешаходам варта быць вельмі уважлівымі на дарогах.